Йоу! Доброго ранку усім! Радий вітати вас у нашому доброранку! Вас вітають Кася, Таня і самий лепший диджей Лесик. Самая музичная раніця починається. Дівчинки, говорите трошки гучней. Гэта яшчэ чаму? Мы і так даволі гучныя. Я за навушників не вельми вас чую. Добре, поспробуємо. Наш Лесик хоче бути самим модним диджеєм, тому і навушники довго підбирав. Ён увогуле може увесь день сидіти, де музику слухати. Ви там про мене говорите? Не-не-не, Лесик, ты протягивай. Можно нам что-нибудь танцевальное? І що-небудь забавляльне. Коли ласка, тільки одна умова. Слухаємо і обов'язково танцюємо. Ага. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Як вам мелодія? Яна цудовна. Самая ранішняя. Я специально подобрал самую популярную музыку. Усе от 0 до 99 годов яе ведают. Тому що гэта музика нашого доброранка. Яна допомагає проснуться лепш за любой будильник. А вы под якую музыку любите танцевать? Не соромтеся, говорите. О, і нам гэтыя мелодії вельмі подобаються. Ми їх кожен день слухаємо і підпіваємо артистам. А може сярод наших поважаних глядачоў ёсць диджеї? А може хтось із вас марить ім стать? Гэта толькі на першы погляд. Здаецца, што ў гэтай справе няма нічога складанага. Слухай музыку, да ўсё. Але гэта не зусім так. Сапраўдны диджей павінен добра разбірацца ў музычных напрамках, валодаць музычнай тэхнікай і нават сам пісаць музыку. Калі Лесик сёння вырашыў быць музычным диджеем, то мы з Таней будзем диджеямі мультфільмаў. Хіба такія бываюць? Калі не было, будуць. Ага. Кася, як лічыш, мы справімся? А чаму не? Галоўнае, што мы будзем самымі вясёлымі диджеямі мультфільмаў. Увага, увага! Мы запрашаем усіх паглядзець ранішні мультфільм. Падчас прагляду можна і прытанцоўваць, і падпяваць, і абавязкова усміхацца. Паехалі! Поехали! Йоу! А як ви лічыце, хто з жывёльнага свету носіць ганаровае званне самага музычнага? Салаўі! Хто ж не ведае, якія яны арыі спяваюць? Заслухацца можна. А мне здаецца, што цудоўныя спевакі – гэта кошкі. Яны як пачнуць мяўкаць, вельмі цудоўныя песні атрымліваюцца. А вось і не адгадалі. Самым музычным лічыцца марскі леў. Ой, Лесик, а ты не жартуеш? Навошта мне жартаваць? Я неаднойчы бачыла, як марскія львы цудоўна выступаюць на розных шоу. Такім гімнастам можна пазайздросціць, сапраўдныя чэмпіёны. Але аднойчы, падчас заняткаў марскога льва Ронана, яго трэнеры заўважылі, што ён вельмі дакладна запамінае рытм і паўтарае яго адзін у адзін з арыгіналам. Потым праверылі музычныя здольнасці і ў іншых сваякоў Ронана і высветлілі, што і яны вельмі музычныя. І з таго часу марскія львы пачалі ўзначальваць музычны хіт-парад. А ці ведаеце вы, што маленькая птушка-саракуш можа паспрачацца з сусветна вядомымі опернымі спевакамі? Якія ганарлівыя птушачкі! Спевы саракушаў якраз нагадваюць оперныя арыі. О-о-о! Нам абавязкова трэба ўзгадаць яшчэ аднаго вельмі добрага музыканта. Таня, ты каго маеш на ўвазе? Малпачак Банабо. Танечка, а ты была на іх канцэрце? Так, Банабо вельмі добрыя барабаншчыкі. А якімі музычнымі інструментамі валодаеце вы? Ух ты!
як много сярод наших глядачоў-музыкантаў. Запросите, коли ласка, нас на свой концерт. А зараз у нас антракт. Докладней невялікі перапынак. Таму што надышоў час глядзець мультфільм. І будзе ён вельмі музычны. Лесік, а дзе б ты хацеў правесці свой канцэрт? У самай лепшай музычнай залі свету. І яшчэ, каб яна была якога-небудзь незвычайнага дызайну. О, А давайте пацікавімся, якія незвычайныя канцэртныя залы запрашаюць гледачоў. я б з задавальненнем наведала вось такі будынак. А дзе ён знаходзіцца? Гэта оперны тэатр, які знаходзіцца на іспанскім востраве Тэнерыфе. Ух ты! Ці то ветразь, ці то акіянская хваля. Здаецца, тут архітэктар абышоў усе законы фізікі. Так і было. Свой сакрэт ён нікому не расказвае, але яго будынак нагадвае ветразь, які быццам лунае над Атлантычным акіянам. І яшчэ у гэтай зале знаходзіцца адзін з лепшых у свеце арганаў. А мне вельмі падабаецца дом музыкі, які знаходзіцца ў партугальскім горадзе Порту. Партугальцы ім так ганарацца. І асаблівасць гэтага будынка ў тым, што яго сцены абсалютна празрыстыя, і ўсе могуць бачыць, што адбываецца ўнутры музычнай залы. Толькі вось пачуць з вуліцы нічога не атрымаецца. Ага. Так, адчуць унікальны гук дома музыкі можна толькі седзячы ў залі. А я ведаю, што ў Японіі ёсць канцэртная зала Арк-Нова, якая нагадвае вялізны пончык. Незвычайна тое, што гэты пончык перад канцэртам спецыяльна надзімаюць. А пасля канцэрта яго зноў здзімаюць. Цікава, і колькі ж гледачоў можа ўмясціцца ў такім пончыку? 500. О, даволі вялікая кампанія атрымліваецца. А давайте зараз нашай вялікай кампаніі паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Дзяўчынкі, прапаную згадаць правілы паводзінаў у музычнай зале. А вы ведаеце, як правільна паводзіць сябе на канцэрце? Давайте разам успамінаць. Па-першае, усе пончыкі, чыпсы, цукеркі трэба з'есці ў буфеце ці пакласці ў сумку і ні ў якім разе не даставаць да канца канцэрта. Так, Таму што ваша хрусценне можа адрываць ад канцэрта вашых суседзяў. так, гэта не вельмі прыемна, калі побач жуюць ці шамацяць абгорткай. А яшчэ выхаваныя гледачы ні ў якім разе не пабягуць у гардэроб ці буфет, калі артысты толькі выйшлі на паклон пасля выступлення. Так, Трэба абавязкова падарыць артыстам свае апладысменты. а я сваім любімым артыстам заўсёды прыношу букет кветак. І перад канцэртам трэба патрэніравацца, як вы будзеце праходзіць, калі ўсе астатнія гледачы ўжо занялі свае месцы. Ні ў якім разе не спінай да іх. А яшчэ не забывайце папросіць прабачэння, калі вы зрабілі каму-небудзь нязручнасць. А яшчэ займайце тыя месцы, якія значацца ў квітке. Ды на квіткі не забывайцеся. А вось каб глядзець наш дабраранак, не трэба ніякіх квіткоў. Да таго ж падчас эфіру гледачы могуць гучна гаварыць, тупаць нагамі, скакаць ці нават танцаваць. А яшчэ можна нават перакусіць. Так, А давайте вось зараз паглядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм. а зараз надышоў час развітвацца. Давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!